Вітаем на малітоўным перапынку. У нядзелю 1 сакавіка слухаем Божае Слово з Евангелія паводле Марка. Раздзел 2, вершы з 1 па 12. Слово пра веру, якая адкрывае шлях да аздараўлення і прабачэння грахоў. Каментар дае грэка-каталіцкі святар айцец Ян Маісейчык. І праз некалькі дзён ён зноў пайшоў у Капернаум і пачулі, што ён у доме. І адразу сабралася мноства, што нават пры дзвярах не маглі змясціцца. І ён гаварыў ім слова. І прыходзяць да яго са спараліжаваным, якога неслі чацвёра. І не здолеўшы прайсці да яго дзеля натоўпу, раскрылі дах там, дзе ён быў. І зрабіўшы дзіру, спусцілі ложак, на якім ляжаў спараліжаваны. І Ісус, убачыўшы веру іхнюю, кажа спараліжаванаму: «Дзіця, адпускаюцца грахі твае». Былі ж там некаторыя кніжнікі, якія сядзелі і разважалі ў сэрцах сваіх. Што гэта ён кажа блюзнерства? Хто можа адпускаць грахі, калі не сам Бог? А Ісус адразу, пазнаўшы духам сваім, што яны гэтак думаюць, кажа ім: «Што вы гэтак разважаеце ў сэрцах вашых? Што лягчэй, сказаць параліжаванаму: адпускаюцца твае грахі, ці сказаць: устань, вазьмі ложак твой і хадзі? Але каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, кажа спараліжаванаму: табе кажу, устань, вазьмі ложак твой і ідзі ў дом твой». Дарагія сябры, евангеліст Марк апісвае сцэну, поўную напружання. Дом настолькі поўны людзей, што не было ўжо месца нават каля дзвярэй. Усе прыйшлі слухаць Слова Божае. Усе веруючыя людзі. Усе тыя, хто шукаў Бога. І, як не дзіўна, менавіта яны сталі перашкодай. Бо калі прынеслі спараліжаванага, не маглі наблізіцца да яго, кажа Пісанне, праз натоўп. Ніхто не расступіўся. Ніхто не сказаў: прапусцеце яго наперад. Ніхто не падумаў, што чалавеку, які не можа ісці, трэба месца больш, чым таму, хто стаіць на ўласных нагах. Гэта парадокс веры. Можна слухаць Слова Божае і не заўважаць чалавека побач. Што выкрываў яшчэ прарок Ісая, кажучы: «Гэты народ набліжаецца да мяне толькі вуснамі сваімі і славіць мяне губамі сваімі, а сэрца ягонае далёка ад мяне». І тады адбываецца нешта, што патрабуе і мудрасці, і мужнасці. Тыя чацвёра не сыходзяць. Яны не кажуць: «Мы спрабавалі». Яны падымаюцца на дах. Яны разбіраюць яго. Яны апускаюць чалавека проста перад Ісусам. І тут Евангелле кажа вельмі ясна. Ісус, убачыўшы веру іхнюю. Не сказана ягоную веру, сказана іхнюю веру. Гэта значыць, чалавек можа быць настолькі зломаны, што ўжо не мае сілы верыць сам. І тады вера іншага становіцца для яго паратункам, як сказана ў кнізе Эклезіяста. Двум лепш, чым аднаму, бо калі адзін упадзе, другі падыме таварыша свайго. Ісус звяртаецца да спараліжаванага і кажа: «Дзіця, адпускаюцца табе грахі». Гэта першае, што ён дае, не рух, а прымірэнне. Бо самы глыбокі параліч чалавека – гэта раз'яднанасць з Богам. І аздараўленне пачынаецца з прабачэння, пра што сведчыць прарок Давыд у адным з сваіх псальмаў. «Ён прабачае ўсе беззаконні твае, ацаляе ўсе немачы твае». Кніжнікі пачынаюць думаць: хто можа адпускаць грахі апроч аднаго Бога? І яны маюць рацыю. У кнізе прарока Ісаіі Бог кажа: «Я той, які сцірае правіны твае адносна мяне і не памятае грахоў тваіх». Ісус робіць бачным тое, што не бачна. Ён кажа:
каб вы ведалі, што Сын чалавечы мае ўладу на зямлі адпускаць грахі, устань». І чалавек устаў. Той, каго прынеслі, выходзіць сам. Той, каго неслі, цяпер ідзе на ўласных нагах. Спаўняецца слова Пісання. Бог расплюшчвае вочы сляпым. Бог выпроствае згорбленых. Але гэтае Евангелле пакідае нам пытанне, якое нельга абмінуць. Ёсць натоўп, які слухае Хрыста, але не расступаецца. І ёсць чацвёра, якія, магчыма, не чулі аніводнага ягонага слова, але прынеслі чалавека да яго. Бо слухаць Слова Божае яшчэ не тое самае, што жыць ім. Як напіша апостол Якуб: «Будьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія ашукваюць самых сябе». І, можа, ў нейкі момант кожны з нас быў гэтым спараліжаваным, калі нас несла чужая малітва. І, можа, ў нейкі момант кожны з нас быў у натоўпе, блізка да Хрыста, але не настолькі, каб расступіцца дзеля іншага. Бо сапраўдная вера – гэта тая, якая не толькі стаіць перад Хрыстом, але і прыносіць да Яго таго, хто сам ужо не можа ісці. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Цябе у бляску славы, калі я сузіраю, Марыя за святых, узнятая вышэй, што я твоё дзіця, мне веры не хапае, таму адводжу долу пагляд сваіх вачэй. Дзіцячая удзячнасць да маці не змарнее, бо маці плача побач з дзіцячаю бядой. О, колькі горкіх слёзаў, Марыя, у надзей ты праліла няне, чакаючы дамоў. Скарб таксама, таму нікчэмны страх мяне не закране. Гармонія пяшчоты высока прагучала у ветлым небе, маці, сустрэну я цябе. Марыя, зранку ты усмешкай прывітала, яшчэ раз усміхніся, бо вечар мой ідзе. Мяне больш не бянтэжаць Марыі бляск і слава, бо поруч у пакуты
со мной она была. На матчиных руках у голос заспяваю про тое, что твое. Мария, я дитя, хочу спявать, Мария, об любові, тремтіть пяшчотай, серця у грудях, твой бляск і велич, не бянтежать волей, не адчуваю, каля маці страх. Хочу спяваць, Марыя, аб любові, трымціць пяшчотай, сэрца ў грудях, твой бляск і веліч, не бянтэжаць болей, не адчуваю, каля маці страх.